Усім вітанкі, я янот Ян. І сёння мы з вами будем вывучаць беларускі алфавіт. Падрыхтуйцеся і будьте уважлівыя. Я пачынаю. А, Б, В, Г, Д, Е, Ё, Ж, З, І нескладовае. Нескладовое. Ф, Х, Ц, Ч, Ш, И. Мягкий знак. Ю, Я. Малайчынкі, вы выдатныя слухачы. А цяпер давайте паўторымся разам. А, Б, В, Г, Д, Е, Ё, Ж, З, І нескладовае. К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У нескладовае. Ф, Х, Ц, Ч, Ш, И. Мягкий знак. Ю, Я. Вы цудоўна справіліся і заслужылі смачнёнікі. Да пабачэння! Have you ever played a game?